Владимир Высоцкі по-беларуску. З шаноўнага перакладчыка Міхася Булавацкага адна з моих любимых песень «Вясёлая нябожчыцкая». Едешь автобусом, автомобилем, ці ж пацыруеш, глытнуўшы вінца, ды пры сучасным машынным засіллі. Тяжко по жыцці пройсти до конца. Вось вам авария. Тут по суседству везли кагосьці хаваць, а далей все и шофёр атрымалі калецтвы. Толькі адзін, хто ў труне ацалеў. Бабы па найме рыдалі праз зубы. Дзяк верхніх ног не вытягваў пасіў. Гучна фальшывілі медныя трубы. Толькі каторы ў труне не схлусіў. Нейкі начальнік, хапуха і змоўшчык, цмокаў у лоб і гідаліва пляваў. Кожны прыклаўся, а сціплы нябожчык ні аднаго і не пацалаваў. Хмары сышліся, гром грымнуў сярдзіты, сілам прыроды наказань пляваць. Все шмыганулі пад вокны і пліты. Толькі нябожчык не стаў уцякаць. А што яму дождж? З ім нічога не будзе. Вось у жывых загартоўка брахня. А ў дамавінах мінулыя людзі, смелыя людзі, і нам не раўня. Як не спяшай, а цябе аперажае клейкі ярлык, бачны ўсім, хто зірне. І ўжо нішто табе не пагражае, толькі калі ты ў дубовай труне. Разам, асобна не стане драць горла, мёртвых пытання жылля не кране. Ось малайцом гэны самы памёрлы. Што не кажы, ён цябе не кляне. Там паміж ценяў у царстве тым строгім ні небяспекі, ні нейкіх трывог. Мы ж тут жывыя усе ходзім пад Богам. Толькі ў труне не шукаем дарог. Чую папрок, ён нябожчыкаў хваліць. Ды не, я укрыў, дзе налёзлы ў мяне. Некалі ж усіх нас хто-небудзь заваліць, за выключэннем вось тых, хто ў труне. Свет напаўняюць і войны, і бойкі, чорныя сілы заўжды з трэнажом. Так што у патэнцыі кожны нябожчык, за выключэннем таго, хто ўжо